Новы год японцы ўспрымаюць больш як канікулы, чым свят. Таму большасць з іх з чемоданамі вяртаюцца на сваю малую радзіму, маюць нейкі сямейны ужин, але так, без ажыятажу. Гэты год мы сустракалі ў цэнтры горада Осака, паглядзіце, там я паказваў асноўныя традыцыі, а наступны мы будзем чакаць ужо ў вёсцы ў бабулі. Мае ўжо паехалі на машыне, а мы з вами сёння паедзем на цягніку, на цягніках, бо перасадак будзе вельмі шмат. Attention, please. Ужо 3 гадзіны еду. 3 перасадкі зрабіў. Але гэта яшчэ не канец. Ну все, нарэшце я дабраўся. Чым далей ехаў, тым больш на мяне глядзелі як на малпу. Бо ў вёсках замежнікаў няшмат, а гэты яшчэ з камерай, нешта там балболіць, туалеты здымае. У гэтым відэа буду шмат расказваць пра адрозненні паміж намі і японцамі. Вось першае. Кожны раз, калі прыязджаю, дару маме Ёшыкі кветкі. У Японіі гэта не прынята. Увогуле японцы так сабе джентльмены. Кветкі дараць рэдка жанчынам, руку не падаюць, месца ў транспарце не уступаюць. Ось. Таму японкі таюць перад замежнікамі, якія все гэта робяць, да яшчэ і кампліменты кажуць, і на руках носяць, руку цалуюць. Правда, потым шкарпэткі разбрасваюць і посуд не мыюць. Ну, гэта ўжо іншая гісторыя. А вось гэта значыць, што мы ўжо блізка. Хто не ведае, гэта моя жонка Ёшыка. Ось. Яна правяла ў гэтай вёсцы тут ўсё сваё дзяцінства, а я свой першы год у Японіі. Станоўчыя ўражанні былі, таму што нічога не чакаў я ад Японіі. Таму не расчараваўся. Так, я заўважыў, што тут старыя дамы, старыя машыны, роботаў няма, карыстаюцца яшчэ факсам, з карткамі банкаўскімі тут праблемы. Але гэта такія дробязі, якія мяне не хвалявалі. Ты і цяпер пакуль не хвалююць. Нарэшце, калі сюды прыляцелі мае сябры з Беларусі, яны сказалі, што вось гэта такая тыпічная анімешная Японія. Вузкія вулачкі, старыя дамы, дамы вельмі блізка да чыгункі, няшмат людзей. Мяне гэта таксама ўразіла, пры тым, што я люблю больш буйныя гарады. Нарэчы, першы час мяне тут усе называлі амерыканцам, асабліва дзеці. Здароў, амерыканец! Ай, мне нормально, я не супраць. Бо калі ж нешта не так разраблю, скажу, так тупы амерыканец. Амерыканцамі яны называюць амаль усіх замежнікаў, бо, па-першае, з геаграфіяй не ўсё так добра у японцаў, ну, а па-другое, яны не так вельмі цікавяцца іншым светам. Ось. Не таму, што яны глядзяць на ўсіх зверху,
Просто для іх головне більш японське. Ось. До речі, було питання. Дякую за питання. Правда, ці правда, що японці виробляють нечто тільки для себе. Так, є таке. Наприклад, є машини, моделі машин тільки для внутрішнього ринку, але я не скажу про якість, не ведаю, не порівнював. Наприклад, камери. Перед тим, як купити камеру, я хотів поглядіти огляди в інтернеті російським, але не було таких моделей, бо вони тільки для Японії. Бачите? Ешика познала неких тут знайомих, а я її не познали. Бывает и такое. Кто это? Кто это? Рассказывай. ママのママの2つ上の先輩で、あの人はА. テレビのアナウンサーしてんねん。 О, на телебаченні працює, нічого собі. Што мяне ўразіла і здзівіла у першую чаргу ў Японіі, гэта, канешне, людзі. Не, беларусы таксама добрыя, ветлівыя, але японцы гэта проста нейкі космос. Неканфліктныя, ветлівыя, 1000 разоў на дзень кланяюцца, кажуць дзякуй, выбачаюцца. Вы кагосьці зачапілі, а яны перад вамі будуць выбачацца. Але не ўсё так адназначна, як любіць казаць некаторыя цяпер, так? Просто гэтая ветлівасць не толькі ад таго, што яны такія добрыя, пры тым, што яны вельмі добрыя. Просто японцы маленькая дэталь вельмі вялікага механізму. Для іх гэта ідэя нумар 1. Таму трэба весці сябе, як і астатнія. Все выбачаюцца, ты выбачайся. Все кланяцца, ты таксама так павінен рабіць. І для замежнікаў гэта невялікая праблема. Ну, мабыць, і вялікая. Просто вы ніколі не даведаецеся, што ў японцаў унутры. Ён вам усміхаецца, выбачаецца, кажа, які вы класны чалавек, як ён хоча з вамі сябраваць і гэтак далей. Якая у вас прыгожая, цудоўная японская мова, пры тым, што вы сказалі толькі арыгато з такім беларускім акцэнтам. А потым аказваецца, што у яго вельмі дрэнныя да вас адносіны. Такі, як так? Ён ж тут так перада мной танчыць, а аказваецца вось так. Бо яны не любяць, па-першае, скардзіцца і паказваць свае эмоцыі, каб не было канфліктаў, каб іншыя не бачылі, што нейкі тут скандал. Ну і вас не хоча, як бы так, прынізіць. Напрыклад, былі такія сітуацыі так, з суседзямі. Мы здымалі кватэру, приехали новые суседи, мы кажем, ось у нас тут дети, калі што, выбачайце, будзе гучна. Не, все нормально. І потым мы калі сустракаліся, кажуць, все нормально, нам все падабаецца. А потым прыходзіць да нас папера, што паважайце іншых суседзяў, вы там даволі гучныя і гэтак далей. Яны ж сказалі, чаму ў вочы не сказаць, што вось такая праблема, давайте крыху там цішэй. Все, я б там выпраўляўся. А так кажу, все нормально, я працягваю такое жыццё, бо яны ж сказалі, што все нормально. Оказывается, ненормально. Вось не хочуць скандалаў. І на работе я ось размаўляў з замежнікамі. Все, мабыць, все мелі такую ситуацию, калі калегі, кліенты кажуць таксама, все круто, а потым ты вяртаешься ў офіс, і тебе начальник кажа, слухай, все было так дрэнна. Як дрэнна? Все ж там усміхаліся, казалі, класны результат. Не, гэта японцы, яны не могуць сказаць, што там ты такі дрэнны. Ось, таму яны такія ветлівыя, а потым пішуць кляўзы начальнікам. Гэта, канешне, непрыемна, але з іншага боку я ўжо разумею, што гэта проста не хочуць яны канфліктаў. Ось, няхай там начальнік разбіраецца з вамі. Японцы вельмі ветлівыя, але зноў жа гэта ўсё такое для галачкі. Ну, не заўсёды, канешне, а бывае. Ну, напрыклад, ось не уступаюць там жанчынам,
не уступают тяжарным женщинам. Ёшики ни один мужчина не устал, не дав месца у транспорте. Одна бабуля встала, Ешка каже, яна специально встала, каб ты, замежник, побачив, що яны такие ветливые. А насамрэч, яна ведае, што Ёшика не сядзе, бо яна ж бабуля. Ось, таму гэта все такое. Бачу одну ситуацию, просто смеялся. Сидит мужик у цягніку, перед ім цяжарная жанчына. Ён гэта заўважыў і такі як бы встае і ось у такой позе ўжо все, спыніўся, такі, все нормально. Яна кажа, так, все нормально. А ён ведае, што японка і по-іншаму не адкажа. Яна адкажа, што все нормально. Ён такі, а ну тады все, тады. Слухай, ты джентльмен ці як? Ты уже калі устаў, так вставай. Что значит все нормально? Она тяжарная, что значит? Ось такая вот, ён як бы ветлівы. Насамрэч ніякага результату няма. Мяне зараз Ёшка пытае, что ты там про мяне рассказывал? Я кажу, ну ось, калі была тяжарная, не уступали месца ў транспорте. Так яна кажа, некалькі дзён таму ездила с детьми у Киото, и один мужик уступил место детям. И она так удивилась, не может быть. А оказывается, он был не японцем, а китайцем. Калі працягваць тэму ветлівасці ў Японіі, абавязкова трэба сказаць пра ўзаемапавагу. Таксама вельмі высокі ўзровень. Неважна, кім чалавек працуе, як выглядае, все ветлівыя. І таму вельмі добры сервіс у Японіі. Таксама кліент не тое, што заўсёды правы, ён проста нейкі, святы чалавек. Ось. Зноў жа, неважна, гэта банкір ці там нейкая пенсіянерка. Вось. Ніхто не скажа дрэннага слова, ніхто там не будзе крычаць на кліента, ніколі. Не толькі на кліента. Ось узаемапавага, ветлівасць для галачкі, гэта не для галачкі. В прынцыпе, якая розніца? Галоўнае, што людзі не скардзяцца, не крычаць адзін аднаго, не маюць канфліктаў, бо, шчыра кажучы, я ў Беларусі ўжо стаміўся ад канфліктаў, некаторыя людзі без іх і жыць не могуць. А тут так ціха, спакойна. Ёсць, канешне, свае нюансы, але вось людзі, гэта для мяне гэта галоўная славутасць у Японіі. Храмы, горы, акіян там і замкі, гэта, канешне, добра, але вось дзеля японцаў сюды трэба прыязджаць. Існуе такі стэрэатып, што японцы вельмі працавітыя. І сапраўды шмат людзей кожны дзень перапрацоўваюць па некалькі гадзін. Спачатку мяне гэта вельмі ўразіла. Але потым я прыглядзеўся і заўважыў, што для японцаў вельмі важна паказаць сваё старанне, чым набыць нейкі вынік. Яны некалькі гадзін могуць проста перастаўляць рэчы з месца на месца, марудна размаўляць з кліентамі, пісаць нікому не патрэбныя справаздачы, планы, просто з калегамі размаўляць там пра надвор'е. Ось. Для японцаў сам факт перапрацоўкі больш значны, чым сама праца. Таму і эфектыўнасць не такая высокая. Ці ёсць расізм у Японіі? І ўвогуле, як адносяцца да замежнікаў тут? Пакуль за грудкі мяне ніхто не браў са словамі «панаехалі тут» і «Японія для японцаў». Але былі моманты, калі паводзіны японцаў я не зразумеў. Напрыклад, аднойчы ў метро быў пусты вагон, зайшоў мужик, сеў насупраць мяне і выцягнуў ногі, зняў абутак і выцягнуў ногі. Ці ось так хацеў паказаць адносіны да замежнікаў, ці проста мудак, я не зразумеў. Таксама ў метро, значыць, выйшла шмат людзей, я шоў да цягніка, і мужик даволі моцна ударыў мяне плечом. У прынцыпе, такое бывае. Вы там з людзьмі сутыкаецеся, нічога дрэннага. Але я яго заўважыў, яго погляд на сабе заўважыў за некалькі секунд да гэтага. І паміж намі было, так, метр 2-3. То есть у апошні момент ён падышоў да мяне і так стукнуў даволі моцна. Зноў жа, я там ужо не разбіраўся, не пытаў, не скандаліў.
яго праблемы. І яшчэ быў момант таксама ў цягніку, значыць, я падсеў да мужика, я быў у наушніках, і ён пачаў даволі гучна крычаць, каб усе чулі, што вось тут у Японіі музыку ў цягніку слухаць нельга, да ты такі-сякі, гучна-гучна. І я, нічога не кажучы, дастаю тэлефон і паказваю, што тэлефон не працуе. У меня там села батарэя, мне просто я не хацеў там даставаць навушнікі. Таму ніякай музыкі не было, і гучна яму не было. Просто ось захацеў пакрычаць на мяне. І ён такі эп-эп-эп-эп. І было цікава далей. Потым зайшлі дзеці, даволі шмат, там 20 чалавек. І сталі каля яго, ну, дзеці, канешне, крычаць, яны ж гучныя, шумныя, і пачалі крычаць яму там на вушы. І ён уже... А мне-то што? Я ж у наушніках, мне нармальна, я такі довольны. Ось. Таму гэта праяўленне расізму, ці проста ў іх такі настрой быў дрэнны, я не ведаю. Што яшчэ ўразіла ў Японіі, дык гэта нізкі ўзровень злачыннасці. Гэта рэальна так, не стэрэатып. Японцы ўвогуле расслабіліся, носяць у кішэні, заднім кішэні тэлефоны, грошы. Бывае, машыны не глушаць, калі ідуць там у магазины. Мы там былі на кірмашы з Ёшыкай, і яна страціла свой кашалёк. Я быў упэўнены на 100%, што скамуніздзілі. Ну, кірмаш, шмат людзей, яна яшчэ ходзіла так. Быў упэўнены. Не, знайшла, дзе паклала, там і знайшла. Ніхто нічога не забраў. Але сказаць, што зусім не крадуць, не магу. Канешне, крадуць. Часта бачу, як паліцэйскія спыняюць людзей, каб праверыць нумары на роварах. Ну і у нас уже так рэчы 4 скамуніздзілі. Там баскетбольны мяч, парасоны, ну іншыя такія дробязныя рэчы. Але ўсё роўна, параўноўваючы з іншымі краінамі, у Японіі вельмі бяспечна. Ось вельмі бяспечна. Вось такое відэо атрымалася, больш падобнае на влог, пры тым, што я не люблю ні рабіць влогі, ні глядзець. Тым не менш, калі вам яно спадабалася, ставце вялікі палец вверх, пішыце каменты, падпісвайцеся і біце ў звон. З Новым годам! Няхай выбухі над вашай галавой будуць толькі ад фейерверкаў. Ну а пакуль.